Гэта першы візіт у абласны цэнтр гасцей з правінцыі Леанін. У складзе дэлегацыі прадстаўнікі аддзела прапаганды і партыйных камітэтаў камуністычнай партыі Кітайскай Народнай Рэспублікі. У прывітальным слове намеснік старшыні брэсцкага аблвыканкама Андрэй Клец расказаў гасцям аб сацыяльна-эканамічным развіцці рэгіёна. Адзначыў, што тавараабарот в обласці з Кітаем у год складае звыш 160 мільёнаў долараў США. Засяродзіў увагу на перспектыўных аспектах супрацоўніцтва. Брестская область имеет давнюю историю сотрудничества с регионами Китайской Народной Республики, и для нас сотрудничество с провинцией Леанин является еще одной новой открытой историей, которую мы готовы наполнять во всех различных сферах деятельности. Это и в экономике, в социальной сфере, в сфере науки, образования, молодежного движения и других направлениях. Конечно, потенциал совместного сотрудничества еще далеко не исчерпан. И мы сегодня говорим о том, что для наших партнеров мы можем являться не только форпостом на границе двух союзов и поставки продукции, товаров из Китая в Европейский Союз и обратно, развитие логистики, но одновременно и переносит сюда производство ближе к ихнему потребителю из Китайской Народной Республики, используя промышленный потенциал Брестской области. Гэта азнаямленчы візіт кітайскай дэлегацыі з правінцыі Леанін у Брэсцкую вобласць. Госці не прадстаўляюць прамысловы сектар, а таму і гаварыць аб супрацоўніцтве ў гэтай галіне могуць у перспектыве. Пакуль размова ішла толькі аб супрацоўніцтве ў галіне культурных адносін. Але прапановы з боку Брэсцкай вобласці госці з КНР паабяцалі данесці да кіраўніцтва правінцыі. Вельмі прыемна было прыехаць у Беларусь. Наша мэта ў супрацоўніцтве знаходзіцца ў сферы культуры, адукацыі з вашай краіны. Плануем усталёўваць моцныя сяброўскія адносіны паміж Беларуссю і Кітаем. Юрый Печур, Юрий Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».